Таким вот образом мы отмечаем дома, которые нам нужно будет пройти сегодня. У планшеце 30 кватэр, адзначаных чырвонымі галашкамі. План на дзень перапісчыка Івана Балтрушкі. Пытанняў з лічбамі і тэхнікай у студэнта спецыяльнасці камп'ютарная фізіка Брэсцкага універсітэта імя Пушкіна, зразумела, не ўзнікае. Аднак рабіць пераразлікі прыходзіцца, калі дзверы не адчыняюць. Звоню в каждую квартиру. Если мне открывают, я людей переписываю. Если мне не открывают, уведомляю людей с помощью бумажных уведомлений в их почтовые ящики. Трапіць у зачыненыя дзверы перапісчыкі спрабуюць тройчы, пасля чаго і пакідаюць апавяшчэнні з кантактнымі нумарамі, каб людзі самі вызначылі зручны час для сустрэчы. Выдзелілі 10 хвілін на простую працэдуру і аблегчылі працу перапісному персоналу. Добрый день, перепись населения. Откройте, пожалуйста. Як бачыце, праставіцца перапісчыкам можа кожны. Як распазнаць сапраўднага? Вельмі проста, па партфелі з лагатыпам і бэйджа, аднак і тут ёсць нюанс. На ім няма фотаздымка, таму не саромцеся запытаць пашпарт ці іншы дакумент, каб параўнаць дадзеныя. Мяне па такім выпадку ўжо б рассакрэцілі. А вось сабраныя перапісчыкамі дадзеныя ніхто рассакрэчваць не збіраецца. Поўная канфідэнцыйнасць гарантуецца законам о перапісе. У электронных анкетах 49 пытанняў. Адказы на іх дапамогуць больш даведацца пра патрабаванні і праблемы жыхароў вобласці. Фактически один раз в 10 лет государство спрашивает у людей, как они живут, в каких они условиях живут, есть ли у них работа. Работа в населенной местности, где они живут, или приходится куда-то ехать. Достаточно ли заработной платы на работе для того, чтобы хорошо жить этой семье, или приходится где-то еще работать? Навошта патрэбен перапіс, добра разумее і Тацяна Сухач. Пенсіянерка сама прыйшла да перапісчыкаў, абрала один з 98 па вобласці стацыянарных участкаў. Мы должны знать, сколько нас живет в Беларуси и вообще, что для этого надо, какую инфраструктуру строить. И это даст возможность посчитать, сколько в городе надо больниц строить, сколько детских садиков строить, чтобы внуков водить, чтобы не через весь город везти, а около дома. Стацыянарныя участкі, як і праца кватэрных перапісчыкаў, завершыцца 30 кастрычніка. Паспелі перапісацца. Уладзіслаў Бондар, Владзімир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».